Припинок – завод газоаппарат. Наступний припинок – центральный рынок. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – центральный рынок. Припинок – центральный рынок. Наступний припинок – Міцкевича. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Міцкевича. Автобус рухается по маршруту номер 39Б. Припинок – Міцкевича. Наступний припинок – Пригородний вокзал. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Пригородный вокзал. Уважаемые пассажиры, безбилетный проезд и передача талонов обращается для автобусного парка с существенными убытками, а значит, не дает ему возможность обеспечить нормальную работу общественного транспорта. Прежде чем передавать или принимать из чужих рук использованный талон, задумайтесь, на обмане далеко не уедешь. Припинок – Пригородный вокзал. Наступний припинок – городская больница номер 1. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – городская больница номер 1. Паважаныя пассажиры, не забывайте своечасова оплачивать проезд. Разовые проездные билеты можно набыть у водителя. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не проводится. Прыпынак – городская больница номер 1. Наступный прыпынак – Добрая. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Добрая. Паважаныя пассажиры, на прыпынках не падыходзьце блізка да бардзюра тратуара да поўнага спынення аўтобуса. Прыпынак – Добрая. Наступны прыпынак – Осіпенкі. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Осіпенкі. Припинок – Осіпенкі. Наступний припинок – Чернінська. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Чернінська. Паважаныя пассажиры, будьте узаемна ветлівымі. Пры выхадзе з аўтобуса дапамажыце інвалідам, пажылым людзям, жанчынам і дзецям. Прыпынак – Чэрнінская. Наступны прыпынак – аўтабаза сувязі. Осторожно, двери зачиняються. Наступный припинок – аўтабаза сувязі. Припинок – аўтабаза сувязі. Наступный припинок – водоканал. Осторожно, двери зачиняються. Наступный припинок – водоканал. Припинок – водоканал. Наступний припинок – Брест-Сельбуд. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Брест-Сельбуд. Припинок – Брест-Сельбуд. Наступний припинок – пункт падрыхтоўкі вагонаў. Осторожно, двери зачиняються. Наступный припинок – пункт падрыхтоўкі вагонаў. Припинок
Пункт падрыхтоўкі вагонаў. Наступны прыпынак Брэст-Сельбуд. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Брэст-Сельбуд. Аўтобус рухаецца на вуліцу Калінавую. Прыпынак Брэст-Сельбуд. Наступны прыпынак Гарадская. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Гарадская. Паважаныя пасажыры, уступайце месцы для сядзення пасажырам з дзецьмі, інвалідам, людзям пажылога ўзросту. Прыпынак Гарадская. Наступны прыпынак Купальская. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Купальская. Прыпынак Купальская. Наступны прыпынак Магазин Паўночны. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Магазин Паўночны. Паважаныя пасажыры, пры ўваходзе ў аўтобус, калі ласка, здымайце заплечнікі. Прыпынак Магазин Паўночны. Наступны прыпынак Верасковая. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Верасковая. прыпынак Верасковая. Наступны прыпынак Калінавая. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Калінавая. Падрыхтуйце прызныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Прыпынак Калінавая. канцавы прыпынак.